Адзін з удзельнікаў канферэнцыі беларускі тэхналагічны універсітэт. З інстытутам лесу установу аб'ядноўваюць агульныя гістарычныя карані, а таксама развіццё навуковага супрацоўніцтва. Адна з сумесных работ прысвечана праблеме распаўсюджвання чужародных відаў і падыходам да яе вырашэння. Прежде всего, это новые методы мониторинга патологии леса, включая молекулярно-генетические исследования. Второе – это разработка инновационных подходов, биологических средств защиты и новых приемов для тушения этих биологических лесных пожаров. Усяго навуковы форум сабраў каля 150 удзельнікаў вочна і дыстанцыйна. Сярод іх вучоныя, прадстаўнікі устаноў адукацыі, навукова-даследчых ведомстваў Беларусі, России, Казахстана і Аўстрыі. Праграма разлічана на 3 дні і ўключае працу ў секцыях і выязныя мерапрыемствы. Сотрудничество между нашими учеными не прекращалось никогда, продолжается оно и сейчас. Есть ряд совместных разработок как по программам союзного государства, так и по программам взаимодействия между академиями наук. Там и лесовосстановление, и лесоразведение, различные аспекты генетических исследований, лесоустройство, применение современных методов дистанционного зондирования земли. От аднаўлення лясоў пасля вайны да стварэння магутнай селекцыйнай базы. Менавіта ў інстытуце лесу упершыню фармаваліся кірункі, якія вызначылі развіццё галіны на дзесяцігоддзі. Сярод дасягненняў апошніх гадоў стварэння біяпрэпаратаў, якія дазваляюць аператыўна выяўляць ачагі масавага размнажэння шкоднікаў. В связи с изменением климата нашими учеными ведутся разработки в области сохранения наших лесов, а также получения посадочного материала, который будет характеризоваться признаками устойчивости к ветровалам, буреломам, к заболеваниям, которые могут повредить вообще в целом лесные насаждения. Так у нас ведется разработка биологических препаратов. На урачыстым адкрыцці канферэнцыі з юбілеем калектыў інстытута павіншавалі старшыня аблвыканкама Іван Крупко і старшыня прэзідыума Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Владзімір Каранік. У гонар 95-годдзя установы кіраўнікі пасадзілі лістападнае дрэва катальпа. Унікальная расліна з'явілася на тэрыторыі палацава-паркавага ансамбля. Алеся Заяц, Ганна Кустачова, Васіль Сіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».